Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Гэтую найсвяцейшую ахвяру складаю ў інтэнцыі святой памяці Михаіла. Гэта першая імша святая грыгарыянская у яго інтэнцыі, просячы абласку жыцця вечнага, абласку Божай міласэрнасці, дараванню ўсіх грахоў і правінаў. Так, слухаючы спеў на распачаці святой імшы, каго ж мне баяцца цяпер? Добрае пытанне, напэўна, не Пана Бога. Можа, на пачатку у нашай духоўнасці і ёсць страх перад Панам Богом, з аднаго боку і добра. Але прыходзіць момант, калі трэба ступеньку вышэй перайсці, не раблю таго, што Бог забараняе, не таму, што баюся. Бо прыйдзе момант, што страх знікне. Страх знікне, але не раблю зла, бо ведаю, што Пан Бог, калі радзіць, то радзіць дзеля майго добра. Я ведаю вартасць таго, што ён гаворыць. І таму выбіраю яго слова. Паважаныя, на пачатку святой імшы перапросім Пана за нашыя асабістыя штодзённыя грахі, правіны і занядбанні. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай злуецца над намі Бог усемагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Молимся. Усемогутный Боже, няхай у сердцах наших зазяє святло Твоей славы и знищить греховную темру, капристе Твоего единородного Сына выявила, что мы дети святла, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги мудрости Сираха. У тыя дні з'явіўся Ілля, пророк, як огонь, і слово ягонае палало, як походня. Ён наклікаў на іх голод і стараннасцю сваёй зменшыў іх колькасць. С
Словом пана ён замкнуў неба і тройчы спасылаў з яго агонь. Як праславіўся ты, Ілля, сваімі цудамі, і хто можа пахваліцца, што ён роўны табе? Ты, які быў забраны у агністай віхуры, у калясніцы вогненных коней. Пра цябе напісана, што ты захаваны для адпаведных часоў, каб суняць гнеў, перш чым ён стане шаленствам, каб звярнуць сэрца бацькі да сына і аднавіць пакаленні Якуба. Шчаслівыя тыя, хто бачыў цябе і хто ў любові заснуў, бо і мы, напэўна, жыць будзем. Гэта Слова Божие. Дзякуем Пану Богу. Боже, обнови нас и дай нам збавление. Боже, обнови нас и дай нам збавление. Пастир Израиля, послухай, який сядиш на херувимах, з'явися, обуди свою могутность и приди нам на порятунок. Боже, обнови нас и дай нам збавление. Вернися, Боже, могутя, погляди з небесов, побач, и наведай гэтый виноградник. Заховай то, что посадила твоя правица, паросток, який ты умацовал для себе. Боже, обнови нас и дай нам збавление. Нехай буде рука твоя над мужем правицы твоей, над сыном человечим, якого ты умацовал для себе. И не отступимся мы от тебе, оживи нас, и мы будем закликать имя Твое. Боже, обнови нас и дай нам збавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Подрихтуйте дорогу Пану, равняйте стежки Йому, и кожне тело убачить Божие збавлення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Наближались до Иисуса мытники и грешники, как слухать Его, а фарисеи и книжники наракали кажучи, и он приймає грешников и есть з ними. Тоді он розказав їм наступну приповість, кажучи: «Хто з вас, маючи 100 овечок і згубивши одну з їх, не покине 99 у пустині і не пойде шукать згубленную, покуль не знойде її? А знайшовши, бере її на плечі своє з радостю, і прийшовши додому, скликає сябров і сусідів, кажучи їм: радуйтеся со мною, бо я знайшов мою згубленную овечку. Кажу вам, що так само на небесах больше радости будет з одного грешника, який покаявся, чим з 99 праведників, які не потребують покаяння». Гэта слово Пана.
слухаючи сьогоднішню Євангелію, а менавіта гэтую прыпавесць, и есть заканчэнне, скажите это, паводле людской логики, то оплачивается быть грешником, ці быть святым? Так, зачитаю еще раз. Кажу вам, что так само на небесах больше радости будет за одного грешника, який покающий, чем с 99 праведников, які не потребують покаяння. Правильно. Але потім навернуться, правда? Паважаныя, гэта справа мовы юдэйскай. Яны ўвогуле не мелі, як это сказаць, гласны. Не памятаю, як будзе на беларускай мове. Яны пісалі аднымі согласнай. І толькі, я не памятаю, здаецца, у 8 стагоддзі з'явіўся тэкст масарэцкі, калі пачалі ставіць кропачкі, на якую галосную падстаўляць. Паважаныя, тое, што не маюць юдэі ў сваёй мове, гэта ступень параўнання прыметнікаў. У іх няма такога, як у нас. Добры, лепшы, найлепшы, злы, горшы, найгоршы, прыгожы, найпрыгажэйшы, срэдні па раёну. Паважаныя, тут трэба было так, па-юдэйскі, каб штосьці параўнаць, яны не параўноўвалі, говорили, у параўнанні з гэтым, які добры, то ты на самом дне. Паважаныя, таму не факт, што больш радасці. У нябёсах таксама радасць з грэшніка, які навярнуўся. І зразумець гэтую прыпавесць, яе зразуменне залежыць ад таго, з якога пункту гледжання мы яе аналізіруем. Калі паставлю сябе на месцы фарысеяў і кніжнікаў, якія наракалі, але якія казалі, я ўжо дасканалы, я навяртання не патрабую. А ты! Да. Таму, паважаныя, калі з гэтага пункту гледжання глядзець, то, сапраўды, гэты пастыр, ён несправядлівы. Ён несправядлівы і ён нерастаропны, ён пакідае 99, адна згубіцца. Што такое адна ў параўнанні з іншымі? Гэта мысленне такое камуністычнае. Колхоз, адным болей, адным менш. Што там той адзін? Але, паважаныя, юдэі не ведалі, што такое камуністы. Яны былі індывідуальнымі прадпрынимателямі. Ім было шкода нават адной авечкі. І калі паставім себе на месца той згубленай, якая адышла, то, паважаныя, мяняецца перспектыва на 180. Бо тады чалавек скажа, то, пане Божа, калі я згублюся, я адыду, то ты мне таксама пойдзеш шукаць. То дзякуй Пану Богу. Вельмі мудры пастыр, вельмі добры. Не, продолжайте. Ой, хоть у вас звездой побуду. Богу на парафии свой приемщик. Скажи, слишком ты разумный, дяденьки, едь ты уже отсюда. Конечно. Паважаныя, таму, працягваючы другі дзень наших разважанняў, а якая іх тэма? Какая их тема? А тема такая. Якая, Господи? Сказали тыдзень тому. Ой, тыдзень тому, учора. Спрабуем паглядзець на Пана Бога не з пункту гледжання наших уяўленняў, нашага досведу, але больш аб'ектыўна, шырэй. Таким, яким ён сам про себе гаворыць у Бібліі. І, паважаныя, напэўна, у такім спатканні больш асабістым з Ісусам Христом, тое, што нам, напэўна, перашкаджае, класіка, нічога новага, гэта будзе грэх. Як мы вучымся на катехезе? Што такое грэх? Грэх – гэта свядомае і добравольнае парушэнне Божых загад. І гэта правда, гэта чыстая правда. Паважаныя, толькі трэба добра зразумець сэнс Божых загадаў. Калі гэтага не зробім, дойдзем да абсурду, незразумення і парадоксаў. Так як некаторыя людзі кажуць, Пан Бог не мае чаго рабіць, сядзіць там дзесьці высока ў аблоках і выдумвае якісь загады, наказы абстракцыйныя, каб жыццё людзей на зямлі ўчыніць яшчэ больш складаным. Будто бы яно да гэтай пары было лёгка. Паважаныя,
Давайте вернемся. Вось шкада, што ў нас толькі тлумачэнне на беларускую мову новага запавета, нема старога, а там столькі мудрасці. Адкуль узяліся ўвогуле Божыя загады? Дзе яны першы раз всплываюць? А? Маісей. А гэта якая кніга старого запавету? Зыходу. Паважаныя, народ абраны. Пачынаецца прыгода, гісторыя народа абранага і пана Бога. Яна пачынаецца у няволі егіпецкай. Колькі гадоў народ абраны правёў у няволі егіпецкай? 30. 430. Так кажа аўтар зыходу. 10 каля гэтага. Юдэі наракалі, прасілі, выцягвалі рукі да пана Бога. Пане Божа, вызвалі, а пан Бог узяў і вызвалі. Один момент. Як вы думаеце, народ, які правёў 430 гадоў у няволі, яны ведалі, што такое свабода? Паняцця зелёнага не имели. Паважаныя, і у ноч, якая называецца Пасха, гэта значыць выйсце, зыход альбо пераход з Егіпта на пустыню, з няволі на свабоду. Яны атрымалі тое, чым прасілі. Але, як аказалася, пачалі наракаць. На Маісея што казалі? Навошта ты нас вывеў? Лепш нам было ў Егіпце. Паважаныя, 4 до сколькі пакаленняў? Одно пакаленне гэта 40-10 больш ніж гадоў. Ну то 11 пакаленняў, яны былі нявольнікамі, казалі, калі спаць, калі есць, калі адпачываць, калі святкаваць, куды ісці, што рабіць. І цяпер раптоўна атрымалі тое, аб чым прасілі. Наракаюць, пане Божа, давай нас назад. Там у Егіпце нам было лепей, там мы мелі мяса, часнок, цыбулю, Макдональдс, Бургер Кинг, картофель фри, все было задарма. Нам было лепей, вяртаемся. І паважаныя, Маісей, канешне, цярпеў ад іх, ад сваіх жа неймаверна, але адно пытанне. У няволі дрэнна, на свабодзе дрэнна. Калі чалавеку будзе добра? Калі чалавек сядзе і скажа, ну вось, знайшоў сваё месца, дзякуй пану Богу. І тое, чаго яны наракалі? Паважаныя, аказалася, што быць свабодным, гэта не азначае рабіць усё, што хачу. Гэта значыць быць адказным. А гэтага трэба вучыцца. Асабліва тым, которые не мелі гэтай магчымасці ў Егіпце. І паважаныя, адзін такі псіхолог, псіхатэрапеўт, ужо святой памяці, Эрік Фром. Ён калісьці так напісаў такую кнігу і назваў яе так правакацыйна «Пабег ад свабоды». Яна хіба ёсць у нас на рускай мове даступная. І сказаў там такія словы, аналізуючы людзей 20-го стагоддзя. Ну мы 21, а там 20-е. Некаторыя людзі па сённяшні дзень не хочуць быць свабоднымі і адказнымі. Для іх лепш быць нявольнікамі, каб іншыя за іх прымалі рашэнні, каб не быць вінаватым напрыканцы. Скажыце, ці маеце сярод сваіх знаёмых, блізкіх або родных тых, хто жыве як нявольнік? Сказаў ісці, пойдзе, не сказаў, не зробіць, піхнуў, пайшоў, пакінуў, знойдзеш там, дзе пакінуў. Нічога сам не вырашае. Але прыходзіць момант, калі трэба прыняць рашэнне, прыходзіць да цябе і кажа, а падкажы, дай параду. Ну і вы парадзі з дабраты сэрца. А потым праходзіць час, калі штосьці пайшло не так. А ў гэтым жыцці заўсёды пойдзе штосьці не так. Прыходзіць гэты другі чалавек, который прасіў, гэты нявольнік, і што кажа? Гэта ты вінаваты, вінаватая, ты мне сказаў, сказала, ты мне дарадзіў, дарадзіла. Ідзі разрулюй. Я не вінаваты. Паважаныя, і вось толькі для добра чалавека пан Бог даў гэтыя 10 Божых загадаў, каб юдэі даслоўна не вярнуліся ў Егіпет назад, каб навучыліся карыстацца той свабодай, аб якой, можа, так непасрэдна не прасілі, а якую атрымалі.
І дзякуючы юдэям гэтыя Божыя запаведзі перайшлі на іншыя народы, якія прынялі Jesуса Хрыста. Паважаныя, і адна з рэч, якую хачу падкрэсліць, можа сёння, так як з Егіпту нам уцякаць не трэба, але кожны грэх, ці гэта будзе маленькі ці вялікі, без розніцы, ён з'яўляецца няволяй. Можа, нават гэтага не усведомляю. Як сказал один полководец, какой самый эффективный и быстрый способ выиграть войну? Убедить противника, что ее нет. Ці гэта будзе маленькі ці вялікі, паважаны, кожны грэх гэта падман, гэта добрая рэклама. Грэх сам себе хваліць, ён заахвочвае. Ну, спачатку прыходзіць як спакуса. Гэта як реклама, вось апошнім разам глядзеў рекламу зубной пасты. Купи толькі нашую, паглядзі, як твои зубы будуць белыя. А як ты пачнеш прыгожа улыбацца? Если не умеў раней, то не начнешь после того, как зубы почистишь. А вокруг тебе соберутся люди. Это поуплывая на вырашение твоих проблем с коммуникабельностью. Всегда будешь окружен красивыми хлопцами ці дзяўчынамі. Ну, залежить, кто купляць будзе. Паважаныя, таму і злое, но прыйдзе і скажа, зрабі, як я кажу. Будзе добра, будзе цікава, будзе прыемна, будзе весела, будзе эйфарыя. Будзе класна. Ну і чалавек можа на пачатку, калі робіць грэх, ну, то мае з яго якуюсь радасць і прыемнасць. Але калі даць час, то можна ўбачыць наступствы. А наступствы якія, паважаныя? Пасля граху. Такі духовны бадун. Пасля таго, як чалавек свядома выбера зло. Злость, смуток, прыгнечанасць, пачуццё, што мяне падманулі, страта якойсьці вартасці, годнасці. А тое, што падманулі, гэта вельмі добра. Пачуццё падману, так і ёсць на самой справе. І толькі дзеля добра чалавека Пан Бог радзіць. Ён не прымушае нас, але дае парады. Не рабі, бо самому будзе балець. Сам сябе пакрыўдзіш. Можа, адразу гэтага не ўбачым, але будзем цярпець ад сваіх выбараў, а яшчэ можам параніць блізкія нам асобы. Людзі, якія увогуле за нас гэтае зло не выбіралі. І так разважаючы, адкуль ногі растуць у кожнага граху? Можна з гэтым не згадзіцца. Гэта маё перакананне, мая тэорыя, але я вас спрабую да яе пераканаць. А пачынаецца ўсё, мне здаецца, у моманце, калі не хапае даверу да Пана Бога. Калі з'яўляецца сумненне, калі чалавек кажа, не, Пане Боже, ты не такі добры. Ты што-то тут не дагаварваеш, штосьці ад мяне хаваеш, чагосьці не хочаш мне даць, таму забараняеш. І зноў жа патрэбна будзе стары запавет, каб даказаць гэтую тэорыю. Кніга першая, стварэнне. Книга быцця. Паважаныя, памятаеце, калі ўжо Пан Бог ўсё сотварыў? Ну, конечно, гэта біблійная легенда, але сколькі там мудрасці і інтуіцыі. Памятаеце момант? Адам, Ева, Пан Бог дзесьці сабе на 5 хвілін пакінуў. Пакінуў іх і ўцёк. З'яўляецца, вось тут не ведаю, як сказаць. Баюся абідзець мужчын і жанчын. Бо читаючи одне тлумачення быцця, там была змея женского рода. Другое читаючи тлумачення, там был вуж мужского. Короче, з'являється оно. І поважане, з'являється злий дух, і пам'ятаєте, яке питання задає Єві? Вельми хитре. Уже у питанні є подман. Вот так денька спокусно. Крышку правды, але і падман, каб цябе уцянуць у дыялог. Хочаш, не хочаш, ты пачнеш? Не, каб ты пачаў з гэтай спакусай размаўляць. А яна нойдзе 1100 аргументаў, каб перакінуць сваё. Пытанне было вельмі каротенькае, але вельмі хітрае. Ці з усіх дрэваў вам Пан Бог забараніў есці? Но гэта неправда. З якога толькі забараніў?
пазнання добра і зла. І Єва на гэта купляецца. Яна адказвае, ну не з усіх, толькі з аднаго. А што далей працягвае спакуса? Можа, не дасловна, але так парафразіруе. Ту інфармацыю, якую злы дух перадае. Ага, то пан Бог не такі добры, як сам пра сябе гаворыць. Ён чагосьці не хоча вам даць, не хоча чымсьці падзяліцца, ён ад вас хавае. А калі хавае, ён не ваш сябра, ён не ваш прыяцель. Ён не прыяцель. А прыяцель хто? Ну я. Слухай мяне, ўсё будзе добра. І паважаныя, злы дух падводзіць першых людзей да такой высновы. Ён, Бог не хоча, ён не хоча, каб вы былі як хто? Як богі. Стварэнне ніколі не будзе Богом. Я не памятаю, здаецца, святы Аўгустын гэта сказаў. Ён ввогуле многа шмат чаго казаў. Калі пан Бог на першым месцы, то ўсё на сваім месцы. І купляецца чалавек, калі паявіўся гэты недавер, а можа сапраўды не такі добры, а можа сапраўды чагосьці, на маладзёжным языком кажучы, подвох в чом-то есть. Ну і робіць, першыя людзі робяць па-свойму. Паважаныя, пачалося ўсё з недаверу, паявілася сумненне. Так ёсць у адносінах да Пана Бога, але так ёсць і паміж намі людзьмі. Я памятаю, як адна жанчына, працуючы яшчэ на Палессі, яна, слухаючы ту гісторыю, кажа, ксёндз, ведаеце, як самы быстры экспрэс-тэст праверыць, ці у гэтай сям'і ёсць давер, ці не. Пытаюся як. Прыйдзіце ў гэты дом, калі няма второй палавінкі. І скажыце той, которая ёсць, задайце одно пытанне. Ты, а ведаеш, што людзі кажуць пра тваю вёсцы на раёне? Не? Ідзі паслухай. І выйдзіце з хаты. Это такая бомба з часовым механізмам. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Спачатку, можа, чалавек і не прыме, а потым сумненне. Тык-тык-тык-тык-тык. А можа, есть, не бывае дыма без огня, люди ж просто так говорить не будут. Паважаныя, калі ў хаце няма даверу, хай вернецца толькі вторая половинка. Что будзе? Ну, война и немцы. А калі ёсць давер, то вернецца вторая половинка. И першая ёй скажа, слухай, прыходзіў тая, той, сказал тое и гэтае. Мне ёсць повод бояться? Ага, нема, то давай сядем и подумаем, чего хотела. А, заздрість. Альбо жаданне безинтересовной чистой мести. Такое так само бывает. Паважаныя, таму, альбо і зноў жа застаючыся у наших сем'ях, як змяняецца давер дзеткаў да бацькоў. Калі маленькія, то слухаюць каждое слово, правда? Настолько открытые, маленькие, что мне не маленькие, еще левые и правые руки не адрозніваюць, подрастают, давер тратится. И приходит такой момент у развития дзіцяці, что оно так само сцвярджае, а мои бацькі не такие добрые, як про себе гавораць, бо яны штосьці мне не хочуць даць, падзяліцца, бо яны мне ограничиваюць. А я ведаю, я не хочу быть такие, як яны. Яны не хочуць, каб я быў дарослы, а дарослы можа рабіць усё, што хоча. Паважаныя, і толькі з цягам часу трэба будзе ім самім пераканацца, набіўшы не адную шышку, што забараніць, гэта не значыць не любіць, гэта не значыць быць зласлівым. Гэта значыць, я табе раджу, бо я сам праходзіў праз гэта. Навошта табе дакладаць непатрэбных цярпенняў і ў так складаным свеце, у якім жывем? И, паважаныя, я яшчэ не хочу выйсці з саду эдэнскага. Не ведаю, як вам, мне там яшчэ падабаецца. Там ўсё адно за адно цапляецца. Спачатку быў недавер, потым пан Бог вяртаецца, першыя людзі што робяць? Хаваюцца. За недаверам заўсёды пойдзе што? Страх, правильно. Калі не давяраю, тады баюся, уцякаю, альбо прыкідваюся, што давяраю, но все равно баюся. Паважаныя, пан Бог потым прыходзіць, гэта яшчэ не ўсё. Недавер, страх. Пан Бог пытаецца, Адам, чаму ты гэта зрабіў? Што адказвае Адам? Ну, мужики, скажыце. А?
Это яна. Яна, не я. Боже, я Богу душой не виноваты. А Адам молодец. Потом скажет, жанчина, якую ты мне дал. Jeszcze i Pana Boga winowacić. Poważane, potem Pan Bóg pytaється у Єви, чому ти це зробила? А Єва що каже? Не я, не виноватая я. Это змея. Класс. Poważane, нема виноватых по сегодняшний день. Недоверие, страх, неумение признаться до того, что зробил я. Перекидывать отказность на другого человека. Не памятаю, где, але с молодью, когда была конференция, это ее делюся. Один человек сказал, самое главное перепродать свое чувство вины. Вот тогда можно жить спокойно. Втюхивать чужим людям свое почуття вины и жили спокойно. Нема виноватых. Это вельмі добра відаць сярод маленькіх дзеткаў, калісьці працуючы ў катэхезе у Познані, у Польшчы, дзе катэхеза ў школах, для мяне з цягам часу не была праблема дысцыпліны, бо навчыўся. Самі ж навчылі мяне, выдрэсіравалі на сваю галаву, а потым кажуць, вы такі злы, бо на галаву не сядалі. Паважаныя, самае цяжкае для мяне было разабрацца, хто вінаваты, хто начаў. Это было... Это цуд. Ніколі я до гэтага не дайшоў. А ён мне толкнуў, ён мне язык показаў, ён мне на ногу наступіў, а ён... Мать моя, нема виноватых, а горшок цветной разбит. Чудо! Паважаныя, пераносім гэтыя адносіны на нас, дарослых. Тоже чудеса. Ой, творим. Это не я, это жизнь такая. Я родился не в той стране, не в то время, не на том континенте. Меня заставили, меня спровоцировали, меня вымусили, меня примусили. То есть, что я себе поводжу, я другого человеку ноги вытираю, то это его вина. И он на это заслужил. Поважанные, тому, вы поглядите, пачаўся недовер. Человек перший. На пачатку быў сябрам Пана Бога, а потым становіцца непрыяцелем, стаіць, з ім жа спрачаецца, і яго ж вінаваць. І толькі таму, як лякарства на грэх, Езус Христос пакінуў нам споведь. У першую чаргу споведь гэта сакрамент аздараўлення. І потым толькі ачышчэнне. Паважаныя, калі спавядаемся, калі называем свае грахі па імені, то запрашаем Пана Бога ў тыя месцы, дзе патрабуем аздараўлення. Просім, каб Езус Христос яшчэ раз Духом Святым вылечыў раны нашай памяці, бо грахі з мінулага будуць нас, часамі да нас прыходзіць бумерангам, раны нашай псіхікі, а часамі, калі трэба, раны на нашым целе. Але адна рэч, Езус Христос увойдзе туды толькі, дзе мы яму дазволім увайсці. Грахі не названыя, яны ніколі не будуць прабачаныя, но яны заўсёды мне будуць страшыць. Нават няхай гэта будзе дробязь. Маленькая. Будзе прыходзіць, а ведаеце, яшчэ злы дух так падсветліць дробязь, што на сцяне будзе кіцень. У 1000 разоў больше, чым гэта сама рэч вартая. Паважаныя, таму хочу звярнуць увагу на рахунак сумлення. Напэўна, вы ўжо не першы год маеце досвед у жыцці духоўным, і як рабіць яго. Але што такое сумленне? Скажите, калі ласка. Увогуле, што такое совесть? Мы часамі кажам, у тебя совести нет. Голос Бога. Голос Бога. Согласен, красиво, но не все. Голос Бога. Внутренняя святыня. Сердце человека. Красиво, но поэтично. Паважаныя, навука Касцёла гаворыць, што сумленне гэта акт розуму практычнага, не тэарэтычнага, акт розуму практычнага, які ацэньвае мой уласны ўчынак у катэгорыі добра і зла маральнага. Што такое акт розуму? Паважаныя, мы іх робім мільярды на працягу дня. Цёмна на вуліцы, акт розуму.
Холодно ў капліцы, акт розуму, спаць хочацца, акт розуму, прыгожае гэтае дрэва, акт розуму. Інфармацыі столькі абрабатваем за цэлы дзень. З гэтых актаў розуму выбіраем толькі тыя, якія ацэньваюць мой учынак у катэгорыі добра і зла маральнага. Таму, калі кажам, зрабі рахунак сумлення, папросту, па-людскі, не касцёльнымі тэрмінамі, што значыць? Проанализируй. Ты подумай. Включи мозг в категориях добра и зла морально. Коли скажу, например, что добро, что вы сегодня пришли на святую мшу, это будет рахунок сумления, ці не? Не, потому что это чья совесть? Чей учинок оцениваю? Правильно? Не свой. Паважаныя, мой уласны і ў катэгорыі добра і зла. Бо мы маем шмат катэгорый. Калі скажу, напрыклад, як прыгожа я падставіў падножку мужику, які выходзіў сёння з супермаркета. Скажыце, это будзе рахунак сумлення? Не будзе. Якая категория? Дзяўчыны. Эстетика. Как красиво. А коли я скажу, ну хіба не добро, что я подставил ему подножку, то это оценка моральная? Да. Ну, бы он был здоровый, звалився и мою ногу придавил. Да, это поважанная оценка моральная. Слово «моральное», это с латинской мовы «моралис», означает «учинок людский». А как он был людским, и так, как мы казали, он повинен быть який? Свядомы і добровольны. Калі, напрыклад, мы чхаем, альбо зяваем, альбо ікаўка нас узяла, оцениваем это морально, ці не? Нет. Вот рефлексы. Хіба что робим это специально. От тады да. Калі, напрыклад, чонс разгаварыўся, і казанне доўгае і нецікавае, мы специально сездзівчы ў лаках робим один, второй, третий раз. То гэта будзе ўжо ацэнка маральная. Паважаныя, ацэньваючы свой учынак, робячы рахунак сумлення, варта звярнуць увагу на некалькі фактараў. Трэба спачатку назваць канкрэтна матэрыя, што я зрабіў. Бо ёсць разница пакрыўдзіць словам, а действительно подставить подножку, альбо выезжаючы з парковкі кому-то машину памяць і уцячы. Розніца ёсць у матэрыі. Часами нам тяжко вот сказать «я» и что зрабіў конкретно. Здараюцца моманты, калі падчас споведзі можна пачуць. И тут наши айцы духовные, семинары, якія нас вучылі, казали, приходят свидетели, сведки цуду. Приходят и исповедаются. Як свидетели цуду? Съелася мясо в пятницу. Это как, простите? Я стоял, ничего не робил и видел, как мясо съедается. Альбо приходят гуманитарии. Человек съел мясо в пятницу. А конкретно який человек? Приходят те, которые очень неуверенные. Может съел, может не съел. Тяжко сказать, я конкретно зрабіў тое і гэта. Бо, часамі так, гэта так сцягвае на зямлю. Наступная рэч, на якую варта звярнуць увагу. Цель, мэта, навошта я гэта раблю? Задаць сабе пытанне, вось аб мэце. Гаварыць кампліменты, скажыце, гэта добрая рэч ці дрэнная? Добрая. Молодцы. Залежыць ад ситуации. Правильно. Калі говорю комплимент тому, что хочу похвалить, зауважить человека, доценить, поднять ему настроение. Нормально? А калі начальнику працы говорить комплименты только одной и только секретарше, и калі говорить это комплименты, то строить глазки и часами руку покладе на талию, скажи, какая вы незаменимая, ценный сотрудник, ведаючи, что вы муж и 3 детей. Варто ему задать себе питание, навошта я гэта раблю?
Что я хочу гэтым асягнуць? Паважаныя, калісьці ў нашай семінарыі вучыўся клерык, які, яго ўсе вельмі паважалі, бо перад тымі, як устане ўся семінарыя, прыходзілі ў капліцу іншыя клерыкі і бачылі, што ён заўсёды маліўся раней за ўсіх крыжовым шляхам. І ў нашай у гэтым доме была такая традыцыя, што трэба было старажыць дом. Ну і мы гэта рабілі мы, падваёк на начную смену. Ну і той, хто заканчваў смену 5 часоў, не мог спаць, пашоў на хор, як у вашай капліцы, сеў, кажа, і памалюся, адразу на мшу застануся. Бачыць, як гэты клерык без 10 минут, калі заходзіць усе, заходзіць і ідзе адразу да 10-й стацыі. І моліцца крыжовым шляхам. Паважаныя, здаецца, прыгожы ўчынак, правда? Але пытанне, навошта я гэта раблю? Чалавек настолькі патрабаваў, каб яго дацанілі, заўважылі, што проста-напроста пачаў абманваць. Навошта яму гэта было патрэбна? Якую мэту хацеў асягнуць? І апошняя справа, што датычыцца рахунку сумлення, трэба ўзяць пад увагу варункі. Гэта значыць умовы. Гэта дзе, калі, з кім і гэтак далей. Яны таксама ўплываюць на ацэнку маральнасці майго ўчынку. Скажыце, ці звяртаць, гэта пытанне можа да бацькоў, ці звяртаць увагу сваім дзецям, гэта дрэнна ці добра? Ну, калі цэль такі мэта, што я хачу навучыць чамусьці, і аб'ектыўна, раз, другі тлумачу, потым, калі не слухае, то паследствия вучу, што пасля гэтага ёсць, то добра. Але паважаныя, варта задаць пытанне, як я звяртаю гэтую увагу, колькі разоў. Чаму ты не такі, як твой старэйшы брат? Перастань горбіцца, выпрастайся, вучыся лепей. Не смейся, будь сур'ёзным, паважным. І так увесь час. Паважаныя, хто знесе пастаянную крытыку? Гэта для дзіцяці цяжка, гэта для дарослага, бо калісьці агрызнецца, ответіць. А для дзіцяці, то ён альбо будзе навучыцца прытварацца, альбо просто стане нечулым. Ён будзе прапускаць міма ушэй спецыяльна слова сваіх радзіцелей, каб толькі гэтыя словы яго не ранілі. Паважаныя, заканчваючы рахунак сумлення. Некаторыя кажуць, якія метады, якія спосабы, каб яго рабіць. А ёсць толькі, ёсць. Сама проста. 3. Калі пачынаю рабіць рахунак сумлення, заўсёды выходжу ад пазітываў, ад добрага, што сталася. У нашым жыцці штодзённым і ў нашай культуры славянскай маем тэндэнцыю бачыць негатывы. У першую чаргу заўсёды кідаецца тое, што не выйшла. Добро, якое прыйшло лёгка нам, пачынаем думаць, што так павінна быць. Хто сказаў? Напрыклад, халеры. Пражыў дзень і ні на кім не сарваўся, ні на кого не накрычаў. То прыходзячы да хаты робіць рахунак сумлення, няхай падзякуе Пану Богу. Паважаныя людзі, напрыклад, якія павыходзілі з залежнасцяў і трымваюць у гэтым, таксама маюць за што дзякаваць Пану Богу. Прыйсці сказаць, я сёння вытрываў. Заўсёды айцы касцёла казалі, з самых першых вякоў, пачынаем ад пазітыву. А яшчэ ад сябе дадам, адзін наш айцец духоўны, мы ўжо заканчвалі семінарыю, ён казаў так. Калі захочаце пасвяткаваць і выпіць па 50 грамм, то рабіце гэта толькі тады, калі маеце радасны повод. Никогда не сопьетесь. Но если по поводам смутным, ой, хлопцы, заўсёды ён будзе. Пандемія. Вірус надо паганяць. Некаторыя так ганяюць. Зараз вірус пройдзе, а яны яго яшчэ не дагналі. Кажа, пачаў вірус ганяць, праснуўся, год прайшоў. Паважаныя, нестабільная грамадска-палітычная сітуацыя. Чым не повод? Холодно. Не повод. Зарплату урезали.
Чым не повод яшчэ адняць ад этой зарплаты. Пачынаем заўсёды ад пазітываў. Другі момант. Звярнуць увагу на тое, што у мяне не атрымалася. Але, паважаныя, не дзеля того, каб злавацца, каб сябе прыніжаць, не любіць, казаць, во, ізноў мне не выйшла, каб убачыць свае граніцы. Адсюль дасюль мае магчымасці. Далей патрабую дапамогі Пана Бога. Але сам самастойна, вось мае абмежаванні. І трэцяя рэч, думай пра будучыню, планіруй. Што хацеў бы змяніць, што хочаш асягнуць. Мей мэту, мей цель, бо без гэтага это будзе такая пабожнасць, паважаная, такая вот більярдного шара. Ад свята да свята, хтосьці штурхне, хто-то дзе-то якаясьці аказія, хто-то радзіўся, попросілі быць бацькам хрустным, хто-то памёр, шапахавальная. Канешне, я згаджуся з тым, што нельга ўсяго прадбачыць і запланаваць, гэта будучыня. Але цель трэба мець, бо без гэтага, калі не ставім сабе такіх вымаганняў, то не будзем развівацца так, як маглі б, на тыя магчымасці, якія ў нас ёсць. Таму вось гэтыя тры моманты, але паважаныя, прыходзячы да канфесіянала, спавядаемся толькі са второга пунктика. У хаце дзякуем, вось думаем, за што перапрашаем і чаго просім у Пана Бога, але спомніць толькі з гэтага. І вось гэтыя тры словы, самы просты рахунак сумлення, самы, можна сказаць, эфектыўны. Дзякую, Божа, перапрашаю і прашу. Амен. Да Бога, які ёсць нашым айцом і збаўцам, з даверам узнесем наши супольныя просьбы і молитвы. Молимся за святый костел, как у справе евангелизации и наследовать терпеливость Бога и причакай на вертание и выбавление человека. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Дух Святый узмацнял и освящал его во всех справах. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за миссионеров, чтобы ныне трапили в роспач, коли их будут сустравать пирожковые о вершении Божьего Слова и до конца выполнили миссию, дорученную им Богом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех вызнавцев Христа, как верным умели боронить свою веру в штузенном житии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных поля алтара Пана, как мы, идучи за Христом, умели довероваться Машиной Отец Марии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся аб ласку жыцця вечнага для святой памяти Михаила у першую імшу святую Григоріянскую за яго. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, які кіруєш лёсам касцёла і свету, выслухай наши молитвы і учыні, каб у нашым жыцці мы умели распазнаваць твою волю. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Что
прийняв Пан і Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Дозволь нам, Пане, за данным сердцем складать Тебе нашу ахвяру, у якой исполняется Eucharistyczna таямница, и дай, как яна здійснила у нас плен Твоего збавлення, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Возносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, ўсемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зяні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна на вышине, осанна на вышине, осанна на вышине. Благословенный Той, кто приходит у меня, благословенный Той, кто приходит в меня, осанна на вышине, осанна на вышине, осанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, отдаруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем и всем духовенством. Пам'ятай так само про брату и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, про Михаила и про всіх, хто у Твоей ласце дошел с гэтага свету. И дозволим убачить святое обличие Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным.
у jedności z Najświętейшей Bogorодицей, Panной Maryей, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Яном, евангелистом, Максимилианом Марием Кольбе, Яном Павлом II, Винцентом Полетем и всеми святыми, які с веку подобалися Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празущие веки и вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злога, да и ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое богатство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живет над нами. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Молимся. Просим Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заканаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Завтра апошні дзень рэкалекцыі, паважаныя. 5 імшаў, то будзе карацей, калі хто захоча прыйсці. Я только хочу додать, вот сегодняшняя молитва, читаешь, а бывает раз и поймешь. Пане, не зважай на грехи наши, але на веру костела своего. И я кажу, что каждый католик немножко еврей. Вот эта молитва это доказывает. Пане, на грехи наши это не зважай, а на веру то зважай. На доброе гляди, на злое не-не-не. І выслухай нас, Пане. Паважаныя, Пан Бог сапраўды бачыць намнога больш добра, чым гэтага зла. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в упокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святым Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ свою спасвіться. Амин.